Все, Смоленск – гэта расійская перыферыя. Але тэарэтычна, ні да чаго не агітую. Давайте уявім, што Расія, мала ці што, у чарговы раз пойдзе па швах. І тэарэтычна, што замінае, каб сённяшнія 30 тысяч смалянаў, якія называюць сябе беларусамі, пераўтварыліся ў 300 ці нават 500 тысяч. Урэшце, ад Смоленска да Менска, нават бліжэй, чым да Масквы, там усяго 330 кіламетраў. І глядзіш, і пры нашым жыцці прыйдзе час вось гэтага вырашэння смаленскага пытання. Але а што вы пра гэта думаеце? Пішыце, калі ласка, ў каментарах, падыскутуйма. Савецкі паэт Михаил Сакоўскі пад канец свайго жыцця напісаў лірычны вершык, які называўся «У новогодней елке». А пачынаўся ён так. «Никто мне в детстве не дарил игрушек, ни разу я на елке не бывал. В лесу я слушал, но не птиц, а птушек, как мой отец пернатых называл». Цікава, чаму ягоны бацька казаў птушак? Гэта ж па-нашаму, а Ісакоўскі паходзіў з-пад Ельні, у тагачаснай Смаленскай губерні, а гэта ж спрадвечныя расійскія землі. Сёння мы пагаворым пра Смаленшчыну, дзе яшчэ 100 гадоў таму працавалі беларускія школы, а трохі раней, як пісаў акадэмік Карскі, папулярнай прыказкай была «Маскаль горш за чорта». Смаленская земля, роўна як Полачына і Віцебшчына, гэта арэал рассялення крывічоў. У даўнерускіх летапісах, у тым ліку аповесці мінулых гадоў, крывічоў заўжды вылучаюць асобна. Як пісаў акадэмік Рыбакоў, Смаленшчына – гэта дзяржава крывічоў сярод рускіх зямель. Пазней Смаленскае княства было складовай часткай Вялікага княства Літоўскага. На смаленскіх манетах мы бачым нават герб Гедымінавічаў, калюмны, а побач – і льва, цалкам па канонах заходнееўрапейскай геральдыкі. Смаленская земля, як асобны пазл у ВКЛ, захоўвала пэўную аўтаномію ажно да 16 стагоддзя, роўна як кіеўская, валынская ці чарнігава-северскія землі. Смаленск быў важным культурным цэнтрам, у тым ліку цэнтрам летапісання. Менавіта тут быў створаны знакаміты радзівілаўскі летапіс, у якім сабрана каля 1000 выяваў па нашай ранняй гісторыі. А ў 1611 годзе горад атрымаў магдыбургскае права. Тут была ратуша, якую маскавіты пазней перарабілі на приказную ізбу. Нават гучыць брыдка. Дык вось, пра маскавітаў. Там у іх ад пачатку 16 стагоддзя была нездаровая фіксацыя на Кіеве і Смаленску, як такія must-have кропкі, якія трэба было абавязкова захапіць, каб з ардынскай правінцыі пераўтварыцца ў гаспадароў Русі. Таму 16-17 стагоддзі гэта час нон-стоп войнаў за Смаленск, час аблогаў, штурмаў, край і яго сталіцу, якая мела яшчэ і важнае вайсковае значэнне, маскавіты увесь час вынішчалі, выпальвалі. І так ажно да 1667 году. Паводле андрусаўскага міру знясіленая Рэч Паспалітая мела саступіць Смаленск братушкам з усходу. Ужо ў 19 стагоддзі расійскія географы і этнографы спрабавалі падлічыць, колькі ж на Смаленшчыне беларусаў, хто там увогуле жыве. І атрымалася вельмі цікава. Паводле перапісу 1859 года беларусы складалі больш за палову жыхароў Смаленскай губерні, і абсалютную большасць насельнікаў Смаленска. Фігуруе шалёная лічба ў 90%. Шматлікія крыніцы, статыстыка, працы філолагаў падаюць такі расклад. Паўночны ўсход губерніі населены так званымі вялікарусамі, а вось смаленскія, красніцкія, духоўшчынскія, драгабузскія, раслаўскія, парэцкія уезды – гэта адназначна беларускія, і гэта большая частка губерні. Пераканацца можна зірнуць смаленскі этнаграфічны зборнік, ажно 4 тамы, якія выходзілі на зломе 19 і 20 стагоддзяў. Пагартаць працы Дабравольскага, Карскага, Дурнаво, Ушакова, Папова і іншых навукоўцаў. Добра, не трэба быць такім ужо вялікім навукоўцам. Вы можете глянуць хаця б назвы вёсак. Будзякі, Рудакі, Казімірава, Птушкі, Зюські. Як быццам гэта ў нас дзе-небудзь пад Воложаным якім-небудзь. Словы «бульба», «разбяраць», «гэта» былі цалкам норма яшчэ ў 20 стагоддзі. А вось цікавыя слоўцы, якія, відаць, ужо цалкам зараз сышлі ў нябыт. Цанаваць – гэта значыць цаніць. Даспяшны, паспяховы. Час улягу – гэта позні час, калі спаць трэба ісці. Судлівіць, крытыкаваць. Собства, уласнасць, заняважыць, збянтэжыць. Выйма, міма, мазны, маленькі, перагосткі, абмен візітамі, а адгосткі – гэта візіт у адказ. Ці, напрыклад, вухарэз – гэта значыць галаварэз. Рабіце са мной, што хочаце, але гэта ўсё ані разу не гучыць як велікарускае наречие. А колькі ўсяго песняў, казак, паданняў, легенд было згублена, страчана, не запісана ў час, а пасля проста выцерта русіфікацыяй, потым войнамі, бежанствамі і, ўрэшце, затаптаная кірзачамі саўковай рэчаіснасці. Гістарычная прыналежнасць горада ўласна да Беларусі наогул не выклікала сумневаў. Пасля бальшавікі ізноў усё перакраілі і даклеілі Смаленск да РСФСР. Але на працягу 1920-х тут працавалі беларускія школы, гурткі,
студэнцкія саюзы, бібліятэкі, клубы. Захаваліся дакументы за 1925 год з дыскусій партыйных чыноўнікаў, маўляў, што рабіць. Асобныя таварышы патрабуюць тут адчыніць 200 беларускіх школаў, бо пад іх ёсць 30 тысяч дзяцей. У 1926 годзе у якасці абавязковага прадмету нават у расійскамоўных школах уводзілі беларусазнаўства па 3 гадзіны на тыдзень у кожнай групе. Канешне, усё гэта не магло не палохаць этнічных расійцаў, якія не разумелі і не збіраліся вучыць мову. Яны сабатавалі працэс, а беларускія падручнікі палілі ці іх хавалі куды падалей, а пасля наступілі 30-е гады. Курс на татальную русіфікацыю і сталіншчына.